Практичны занятак для навучэнцаў каледжа. Будаўнічы трэст нумар 14 арганізаваў адкрыты урок на месцы будаўніцтва новага корпуса бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Прадпрыемства доўгі час супрацоўнічае з рознымі навучальнымі установамі абласнога цэнтра, дзе рыхтуюць будучых будаўнікоў. Да пандэміі такія заняткі праходзілі звычайна адзін раз на тры тыдні. Навучэнцаў запрашалі на ўзвядзенне самых розных аб'ектаў – жыллёвых будынкаў альбо сацыяльных устаноў. Аднак эпідэмічная сітуацыя ўнесла карэктывы ў адукацыйны працэс. Дзейнасць была прыпынена, зараз яе зноў аднаўляюць. На месцы будаўніцтва новага корпуса бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі сёння быў арганізаваны адкрыты урок для навучэнцаў дарожна-будаўнічага каледжа. Усяго запрасілі 20 чалавек са спецыяльнасцей прамысловае і грамадзянскае будаўніцтва. Был удивлен, мне понравилось, мне рассказали, как устанавливается, что применяется. Ну и в целом мне понравилась вообще площадка, на которой я сейчас нахожусь. Студенты колледжа осваивали практику бетонирования, вязки арматуры, установку опалубки. Считаю, что проведение таких мероприятий будет способствовать укреплению полученных знаний, соответственно, повышению качества образования.